Вітаю вас, шановні сябри, у черговій серії по The Long Dark. Ми працягваємо нашу історію. Як пам'ятаєте, в опошній частці один в'язень, який якимсь чином доповз до гэтай вось хаціни, розкрив нам секрет і, так би мовити, свой грех. Даволі цяжкі, калі яны спалілі школу, якая загаралася калісь што випадкова, але ўсё роўна ад гэтага лепш не стае. Таким чынам мы паспалі, аднавіліся, трошки паелі. Зараз нам трэба ісці, я разумею, да сівой маці. Давайте паглядзім на наш спіс задачаў. Штось каштоўнае нешта забярыце вместе іх скрынкі з банку. Ага, это трэба ўзяць гэты ключ і вяртацца ў банк. Добра? Вось наша задача, якую трэба зараз выканаць, гэта павярнуцца ў банк. Калі памятаеце, мы знайшлі таксама лом, а гэта азначае, што ў нас ужо няма перашкодаў, мы можам лутаць усе скрыні, усе ячэйкі і гэтак далей. Так што рушым уперад да Мілтана, да горада. Мне заўсёды вельмі падабаецца мясцовае надвор'е, асабліва вось гэтыя краявіды, калі сонца ўстае. Гледзячы на тое, што графіка вельмі простая, але ўсё роўна выглядае. Так, пражу яшчэ адну аж. Вось. Усё проста, дастаткова, але выглядае вельмі прыемна. Мне падабаецца. Калі не памыляюся, на шляху да гэтай фермы там у нас меўся адна машына, так, чырвоная, з закрытым багажнікам. Дзякуючы лому мы зможам яго адкрыць. Ну, а ўжо потым прабяжымся да запраўкі. На запраўкі на палёвай станцыі была адна шафа, не скрыня, а шафа. А скрыня была ў доме сівой маці. Вось яно што. Ну, крацей, усё паслядоўна. Нікуды не спяшаемся, не ляцім, акуратна ўсім. Галоўнае яшчэ, каб вы ведаеце, мяне хвалюе трошки, гэта тое, што немагчыма было, не знайшоў, як рабіць нагавіцы, боты, рукавіцы ды шапку. Вось гэта мяне трошки напружвае, калі што. А вось бачыце, гэта згарэўшая будыніна, ці гэта не школа? Чакай. Галінку трэба падняць. This is just terrible. Так і ёсць, гэта школа. Feels like a lot of gear. Нічого, данесеш. Галоўнае, каб дайшоў да сівой маці зараз. Акуляры. Зноўку кроў. Вецер падняўся, што не выглядае добра. Занадта халадно стала яшчэ ў нас. Ніякая абарона ад ветра. Ну, то бок няма нармалёвай адзежды, нармальнай адзежды. Адзежы, боже, што я вяржу? Бачце, не аб тым задумаўся. Усё рыпіць, свісціць, грукоча. Калі што, у
машинах там не заўсёды ўсё ёсць, маецца на ўвазе. Нейкі лут у багажніку ці ўнутры. Даволі сціпла. Разумееце, што ў машинах сабака недзе побач. Не ў сэнсе сабака, а ў сэнсе воўк. Давайте до банку хутка дойдзем. Паглядзім, што там у скрыні маецца. У нас перавес. Зразумела. Калі такі дуже жудасны перавес, мы бегчы не можам. Нічога. Зараз хутка разбірамся на ўсім. Can't feel my feet. Все зараз вернецца, не мы. Так, якая там была 15-я? Правда ж? 15-я. Коробка, що містить викрадений предмет сілометра. Дякую за Nobody деталі. needs this anymore. Дякую, не треба. 13-ю ми можемо відкрити скриню чи ні? Нема. Треба тільки ключ. А я лічу, що можна і ломом було ковернути, правда ж, чому ні? О, берці. Рвані, але... Наколькі я пам'ятаю, яны нормальна, трэба прывучаць сабе размаўляць нармальна. Яны нармальна так берагуць нас ад атакаў ваўкоў. Ідзем да маці, зараз скінем ёй усё гэтае сховішча, усё драўніну, кнігі. Ну і пагаворым з сівой маці. Поїсти трохи треба, правда ж? А то не голодне. Так, книги сюди. Ховаємося від холоду, бо вже занадто стало холодно. Die if I don't warm up soon. Не переживай, не подохнешь ты. Так. Сюди, сюди, сюди. Это мы перекинем до силы мати у холодильник. Треба так само было это скинуть. Это одное. Ось это одно скинуть. Скраб так само. Вот это 3. А вот 4. Потім, відремонтуємо. Ну, добре, слухайте. Давай. Маті, я знаю, що ти просила. Скриня. Ну. I managed to get into the bank and Did you find it? Так, here's знайшов. the safety deposit box you asked for. I still don't... Shh, please. Give me the box. Jewelry? I don't understand. You said this would help me find her. It will. Outsider, it will. I need to find my friend. Do you think you'll be okay here by yourself? You've done more for me than you can know, Mackenzie. These pearls were my lilies. I didn't come across anyone in a farmhouse or bank that seemed like a lily. Lily was... It doesn't matter. Did Чому? you get confused Розповіді, куди ти in вже? your foggy gray memories? Maybe you thought Lily and my friend were the same? I'm sorry, Mackenzie. I thought I was helping you. It's okay. I don't think you're in any danger anymore. You should have enough supplies to last a while now. I'm sure help is on the way. Now that I have her pearls. Lily's things. What? Sorry, I don't understand.
I needed the pearls to remember her, but now you can take her things. Upstairs, in her old room, her climbing gear, her maps. They can help you get out of Milton. The path through the mountains. You mean there's another way out? Yes. My Lily was a climber. That's what happened. Never mind that. Take the rope, the map, follow her path. It'll lead you out of Milton and deeper into the mountains, north, towards Perseverance Mills. Okay. If you're sure. Thank you. А Now стрельбу leave me даси? to my memories, outsider. Go out there and find your friend. And don't stop to think about Milton or Grey Mother again. We're of the old world. This new world is for the strong to survive. Lily. Who was she? You want to understand Lily's story? Man who fell from the sky. I think I know enough about Lost to understand why you wanted her pearls. Then take them to Lily. Lily's still here? In Milton? Why didn't you say so? Go find her. Take the pearls and give them to Lily. У сенсі. And then I can rest in peace. Так. Ось гэта цікава. Ну давайте пойдем зараз скрыню залутаем. В іншым пакоі. Вось яна. Трос, памятаеце, я казаў, дзе яго можна прычапіць? Something's gotta go. О, шкарпетки. Так, мапа АД. Я зрозумів, що за мапа. Інакше великі і види з Мілтона. Добре. Взяли все? Шкарпети. І трос. Ну, так, короче, меня отсюда выпроваживать. Так, 19. Высушено слабо. Так. По-перше, треба буде апрануть новые носки. Добре. Гэта мы разбираем. Крацей, что нам зараз трэба? Нам буде треба падрыхтавацца, для гэтага зараз усё адрамантуем, усё залутаем, все, што засталося. Маецца на ўвазе. Так, колькі тут 0,4, а гэта 9. Это таксама дае толькі адное. Бачыце, яны надта моцна зразаюць нашу магчымасць бегаць. Адзінае толькі што маюць. Гэта абарона. Я іх скіну, я іх не буду выдаляць ці рамантаваць. Няхай проста валяюцца недзе сабе. Все, зараз мы одежду адрамантуем. 93 ок, 8 ок, 207 минут. Это нормально, вось гэта мы зараз ремонт. Так. То самое тут, ага. Калі я не памыляюся, яшчэ ёсць такія чырвоныя, якія нормальна, значна лепш захоўваць наше цяпло. Так, о, 100, добра. Тут колькі 99, добра, 74. Ремонт. Вось, чырвоная, гэта лепшыя падштаннікі. Што? Гэта калі што быў гук таго, што ў мяне скончылася шытво. Вось яно, ўжо на 0. Давай наступны набор. Так,
Вось гэта 99, 197, шапка 100, а гэта 52. Таму ремонт для каптурыка. Каптур трэба адрамантаваць таксама 100. Ну што, мы больш-менш гатовы. Як заўсёды трэба лішняе паскідаць. 12 замнога, нам патрэбна толькі 5. Так, это няхай усё будзе са мною. Скора таксама будзе за мною. 11 ракет. Пакуль няма іншай зброі, будзем таскаць за сабою. Так, што яшчэ з інструментаў? Ножоўку. Мне патрэбная ножоўка. Добра. Па ежы мы зараз укамплектуем нашу усевую маці. Яшчэ гэтай ежы, памятаеце, у нас была такая задача. Это ўсё мы, калі што, будзем варыць. Так, запалкі. Ці картонныя маюцца. 17 гэтых, 12 гэтых. Мне гэтага хопіць. Больш мне не трэба. Так, яшчэ раз праверыць нашы задачы. Зону альпінізму, прадмесце Мілтона. Гэта зразумела. Это зрабіць чай рэйшы, чай з шыпшыны. Установить силки, как зловить гэтага труса. Так, гэта мы все зробім. Схованка знайшлася яшчэ недзе дзве. Мне цікава насамрэч шукаць іх. Ключы. Мы не знайшлі толькі один ключик, 13. Так, вось. 36, а у ёй 34 і 9. Мне падаецца, трэба толькі один вугаль кінуць і трошачкі калорыі. 3000, там 2,5. Зараз усё гэта аформім. Вось гэта скінем, канешне ж. Там яшчэ у нас было ці персікі, вось гэта 21%. Няхай ідзе адсюль. Вось гэта таксама хай ідзе. Все гэта ставіў, няхай у яе застаецца. Колькі у нас яшчэ там? Припасы. Закрылі припасы. Зараз скінем яшчэ, пойдзем вугаль. Вось табе так. Можа хопіць? А? Трошки драўніны і хопіць, не? Эх. Давай так. Один сюды. Няхай будзе, правда? Ну што мы за людзі, калі мы не дапаможам гэтай сваёй маці? Ну. Добра. Трэба зварыць нам 3 кубкі рэйшы і 3 шыпшыны. А у нас на 2, правда ж? У нас на 2 было. Дзе, ну чакай. Вось яна тут. 2, ага. Рэйшу трэба яшчэ знесці будзе. Так. О, глядзі, што ў мяне нічога для піцця няма. 0, калі што. Зараз мы возьмем хаця б літр. Так, гэта хай стаіць. Паліва для ліхтара няхай стаіць. Так. Мне падаецца, яшчэ гэтая куртка. А як я яе тут прайшоў? Вось гэта норма. Як я гэтую куртку прайшоў? 2 градусы, 1 кілаграм. 2,2 градусы, 1,5 кілаграма. Мне падаецца, трэба вось замест гэтага. Полтора килограмма и 2,5, я так разумею, градусы яна будзе. А гэта 1,25. Все ж таки, вось так мы зробім. І адрамантуем. 2 тканіны, 50 хвілінаў і 100%. Колькі? 2,5, я ж кажу. Так, куртку Маккензі адразу сюди скидаем.
Ось так. Так, а што мяне яшчэ хвалюе? Гэта тое, што ў мяне няма адзежы. Гэта ёсць, гэта ёсць, гэта ёсць. А адзежы няма увогуле. Вось гэта нумар. Так, 93. Ну, пачакаем, пакуль яшчэ ў нас высохнуць гэтыя кішкі. А нам трэба... Па-першае, я б хацеў выпіць чаю. Так, або гарбаты. Гатаваць, гатаваць. Так, только не каву. Паколькі нам трэба шыпшыны. Зараз яе вып'ем. Будзе там цёпленька. І пойдзем сабе. Калі не памыляюся, нам трэба будзе ісці ажно да цэрквы. Так? Не-не-не-не-не. Тут трос, чакай. А дзе ж гэтыя могілкі? Пятнадцатая была, маршрут зразумела, суседзі. Так, могілкі. Могілкі, мне падаецца, былі толькі каля церквы. Магчыма, там гэтыя лілі і маецца. Давайте сходзім да церквы. Все равно тут недалёка. Туды і наадварот вернемся. Хутенька дастаткова. Потым уже пойдзем да... Як яго чакайце? Да базы. Альпінісцкай базы. Мы там былі, калі што. Там нічога складанага не будзе. Волки там ходят, собаки веткие. Так, что ты, собака, ходишь взад и вперед? Чему ты идешь? Чему ты не туда идешь? Что там под тем древом было такое? Камяните, что это? Ну так, это просто скала была. Так, рейша, о! Нам яшчэ на трэці кубак рэйшы трэба. І мы там усілай маці ў такім выпадку прыгатуем зараз харбаткі. Трошечки наблизимся до выканання той задачки, яка у нас маецца па жывачу. Гэта я абхожу так здалёку, каб не прыцягнуць увагі вось гэтага хлопца блахастага, які там ходзіць узад уперад. Тайлер Кларк. Это невядомы крыж. Тут яшчэ два крыжа. Вось тут Райан Смит. И все? Давайте все помацаем. Ніяких ні табелек, нічого нема на їх. Так.
Тады што, магчыма. Таму што яна альпіністка, яна недзе там са скалы звалілася. Сабака, глядзі на яго, ён на нас ідзе проста. Ну, хадзі там, хадзі. Я пойду на іншы бок. То бок, калі на альпіністка, то, магчыма, яна проста звалілася там з-за той базы і могілка недзе ўнізе. Лагічна? Лагічна. Мне здаецца, лагічна. Лесасека нейкая. О, дровы. Прыемна. Яшчэ дровы. Так, гарбатка наша уже перестала дзейнічаць. Так, ведаеце што, пакуль што кішкі-то не высохлі, але я бы іх усё роўна, калі мы будзем зараз выпраўляцца ў бок з-за Мілтона, я іх возьму з сабою. Так і паступім, так і зробім. Каб яны падсохлі, адзінае толькі вось з гэтай аленей скурай я не ведаю, што рабіць. Яе б таксама ўзяць з сабою ўсё. Я ўсё ж такі спадзяюся. Спадзяюся, што нам дазволяць пашыць адзежу. Не разумею, чаму не даюць зараз гэта зрабіць. Що ж таки было прыемна ў добрай шапцы, з рукавіцамі, нарукавіцамі, ботамі хадзіць. Навошта нам пакутаваць ад марозу, правда? Так, давайте зараз зробім. Возьмем воды, наробім гарбаты. Так, шыпшыну. А тут мы будем гатаваць рэйшу. Так, нам зараз трэба зрабіць таксама рэйшу яшчэ. Адную. 15 хвілін, спадзяюся, там нічога не знікне у нас. Вось табе рэйшу. І таксама рэйшу, так. І шыпшына. І усё, шыпшына. Так. Что у нас там по еже? Это поднять. Добре. Усё ўзялі. А чаму ты стрэльбу не аддасі? Не дай стрэльбу, маці. Коза. Так. І шкура патрэбная. Одна і другая. Кішки. Статуя 4. 5, 6, 7. О, забывся на кролика одного. Так. Тут яшчэ ось 4. Все гэта заберем. І одну ось гэту так само заберем. Так, гэта першае. Другое. Трэба, мне падаецца, скинуть вагу. А не, у нас аккурат падыходзіць. Ну, дровы. Давайте так. Возьмем с собой только 3. Будет значно лепше. Так, а вот это мне... Это есть. Это не треба. Бо у меня антибиотик есть. Болеуспоталяльная есть. Все остальное есть. Антисептик мается. Антисептик по самому можно скинуть, бо у меня есть повязки. Він доволі много весить, шмат весить. Так, нечто по ежи. Ну, нехай, потім мне подається. Хотя 1,5 литра за шмат, бо у меня есть по 250, тут достатково шмат. В этих, тут
Все гэта бяром з сабой. 91 добра. Гэта у нас амаль поўная. Добра. Ну вось гэта вось мы будзем выкарыстоўваць у якасці сыравіны. Сыравіны для, можа быць, зараз карацей, дайце вярнуцца. Можа быць, зараз можна ў нас зрабіць. Не, нельга. Ну што ж, прыйдзецца ісці. Як маецца. Вось так яшчэ зрабіць трэба. Тут з'есці троху і вось гэта скінуць. Чакайце, зараз мы знойдзем кавалак мяса. Хай тут застаецца, бо у нас шмат чаго з сабою есці. Вось так яшчэ трошкі знізіць вагу, каб было лягчэй ісці. Так, добра. Няблага было б, слухайце, і кавы рубануць, бо у нас, калі спусцімся там долу, то і пап'ем каву, калі што развядзем вогнішча, правда? Уже не хочется нічога тут лутаць, мы толькі зойдзем на гэтую паліўную станцыю. Там была шафа, якая была зачынена, з дапамогай лому мы адкрыем яе. Вось там павінна быць нешта ценнае, а тут у гэтых машынах няхай застаецца, на не да патрэбы. Разумею, што магчыма быў нож, недзе прапусціў, але разум. А нож, калі што, мы ж знаходзілі. Мы ж у баку злачынцы таго забралі нож сабе, памятаеце? А ну, а дзе ён? И что ты хочешь от меня, все пёс ты? Оп, а я в домике. Як там кажут, правда? Мафусаила уже нема. Так, где гэтыя шафы? Так, вось тут былі. What have we here? Не. О, вось гэта. Вельмі якасны капелюшак. А вось гэта мы разбіраем адразу. О, лепш за гэтую шапку толькі якія? Толькі капелюш з кроліка. То бок з трусаў гэтых. Разумееце, то бок наколькі крутая шапка нам трапілася. Гэта калі што зараз быў лайфхак. Вы просто знікаеце за дзвярыма, нешта там робіце, каб ад вас адчапіўся воўк ці мядзведзь, хто там будзе за вами бегчы. І ўсё, і спакойна працягвайце свой шлях. Трус. Один, другим. Так, калі я добра памятаю, там унізе была пячора, у якой калі што можна будзе адагрэцца, папіць кавы і гэтак далей, працягнуць шлях свой. Таму галоўнае зараз гэта вось прамацаваць трос і скочыць уніз. Ось зараз палкі тут пару, каб распаліць вогнішча.
Ось знову, ось бачите, на дворі кепське доволі, там типу сніг валить і так далі. I have a bad feeling I'm never gonna see this place again. Нічого, нічого. Усьо на користь, усьо заради нашої сябровки. Полезно. Не ней. Ми з собою скуру тягнем, шапку зробимо, ноговиці зробимо, боти зробимо, буде тепло і вигодно, і комфортно, і все на світі. Что? А, ну это по сюжету, What the потому hell? что... I guess that rope was older than it looked. Трос оборвався. Ось чому він вирішив, що ми сюди не вернемося. Ну, в такому випадку, так. Коли тросу нема, то ми сюди не зайдемо більше. Так, что это у нас? А, там знак. Вороны. Где они? Пробачьте, кромкачиш. Некое вогнище. Кромкачи рвуть. Чого рвуть? Ніхто подох. Не так. Лежить олень. Что у оленя мається? Скоро так само зберемо. Нічого, 2 години. Ми не згубимо, але все ж таки. It's getting dark out here. Time to look for переживай. shelter. Ось той шелтер. Мафусаїл той сидить, ось у його кава є. Як ти тут опинився? So, we meet again. This what you do? Hang around campfires and share wisdom? These are confusing times. Let me see if I can help you make sense of them. I am an old man. I've seen many things. Some would say too many. I've seen this happen before. We've sinned. Now we're paying the price. Are you Будеш talking about зараз religion? нить про релігію. Not religion. Redemption. Is this about the lights in the sky? The lights in the sky are a reckoning. The wonder of humanity and all its creations laid bare. Her warnings went unheeded. Whose warnings? Mother Nature's. The signs were there for those willing to see them. This has all happened before. Soon we'll all be tested. We'll have to choose how far we'll go to survive. What do you mean this has happened before? Big change is coming. Are you ready to face it? I'm no hero. I'm just looking for someone. Doing my best to survive in the meantime. The end of Milton's story is a sad one. Too many people lost after already too much suffering. You chose to take mercy. To save a life that probably didn't deserve to be saved. You mean the convict? How'd you know about that? Whispers in the wind. Bastard Таблетки deserves забув to die випити, all right. Мафусаїл. But it's not for me to pass judgment on that. Let's hope you hold on to your merciful ways, and the new world doesn't just grind you to dust. Look, my friend is out there. I'm gonna find her, and then we're gonna get out of here. The power's gonna come back. They'll get the roads back open, Milton will recover. Everything will go back to being the way it's supposed to be. Але навошта? Навошта тут обновлять How do життя? you know this isn't how things are supposed to be? Good luck, old man.
Enjoy your apocalypse. You keep your luck, stranger. I have a feeling you're going to need it. Чекай, тут у нас 20 хвилинаў, все взяли. А дай ко мне гэтае, слухай, ну. Чекай, где? Пячора где? Треба подняться ближе до стены, ползти где тут. Полз яе. Ну, тут докладно пячора нема. Так само не бачно. Ну, йшли туди. Ось там бачу на версії, нечто такое темное бачите. О, ось вона. Так. Так. А ось і пячора. Тут яшчэ один спальник, поглядзіце, а? Каб я, калі забыўся там у Мілтоне гэты спальник. Wonder if this is any good to eat. Супер. Зараз мы сабе зарганізуем вогнішча. Так, вось так трэба. Каб усё гэта распаліць. Калі што ў пячорах цёпла. Адразу кажу, не абавязкова вогнішча распаляць. Каб пераначаваць тут, але все роўна гэта ж прыемней. That did it. О, палачку. Зараз скінем, так. Ось гэта мне не патрэбна. Толькі 4 гадзіны ўсяго. Так, ось он наш спальник. Возьмем, давайте, факел, пройдемся тут по закуточках. Ось ти, зараз ми скинемо ще м'ясо сюди. Бо тут холодно. Тут вже так можна робити. Каб яно не портилося. Довольно неблагий факел. Покинем себе. Так. Спать. Попить воды. Спать, лягать. Сколько у нас там ночь? Все ж таки ночь. Давайте лягать спать. 9 годин. Нехай буде сколько дасть, столько поспим. Так. Снова попить, что там у нас. О, супер. Супер, поднялись. Мяско зараз рубанем. А это с собой возьмем. Все, пошли. Нам не, коли я добро пам'ятаю, сюди. Ну, идти туда, идти сюда. Так это не важно. Головне, что в там накерунку. Ну-ка, тросы. Что вы тут? Який він пригожий, а? І чому огульно не продовжує, каб ми їх не забивали? Шепшина? Не, шепшина мне больше не поправила. О, чуєте, там некий водоспад. Цікаво. О, світанок устає. Небо ружавее.
Давайте мы сюда пройдем. Падаецца, вось сюды трэба на гэтае дрэва нейку засці. Сюда, конечно, мы не залезем, але ці недзе павінен быць все ж таки шлях. Адпаведна. О, вось ён. Так, мы адпачыўшы, з-за гэтага полезли. О, не халера сабе, ён паўзе ўверх, а? Спортсмен. Все, сапни уже. Выстроил древо. Что ты уже сопишь так, а? Это же еще, ну, больше за полову тебе температура нормальный мается. Ничего нема. Я чую куропаток. Квохчик недзе. А? Ось гэта мясціна. Вы разумеете, який тут туристичний потенціал, а? Яка пригожость. Уявіть собі, починається раніцей у теплой хатині. Ось такий ось відок. Пригожость. Яшчэ один. Ну, гэта калі што, я так разумею, уже накидали оленів тут. Каб з голоду не померли. Самые безрукие и безголовые. Треба сюди вести подалі от водоспаду, бо інакше одежа промокне. А коли вона промокне, вона не буде боронить від холоду. Пам'ятаєте, я казав про роз, що треба хоча б 10 з собою носити. Ось зараз гэтым займаемся. Looks like I survived another night. І не кажи, это факт. Some place to escape this cold. Трошки потерпи, зараз усе знойдемо, все буде. Спалим вогнище. А куди ми прийшли, чекаємо? У печору. Ага, зараз нам треба буде йти по печорах, правда ж? Правда ж. Так, у таким випадку, що я кажу вам? Треба буде розпалити і взяти пару факелів. Ну, літерально там 4 курки отримаються зараз з одного ветра. Бервяна, так би мовити. Один факел у нас був. О. Сюди, Фредді, бачите, як світло одразу стало. З Росії, так, 39, ще 2. Ой, які кепські.
Зусім мало яго трываласці. О, яшчэ магу адзін. Давай. Ось так. О. Добра. Так, пакуль што галінак мне не трэба. Мне падаецца, у них было даволі шмат яшчэ, каб распаліць вогнішча. Да гэтага шо. Трапляецца і вугаль нам у пячорах заўсёды. Таму мы толькі яго і будзем збіраць, калі што. Такая напружаная музыка, вам не падаецца гэтака? О, дрено. Няхай будзе. Ці палена лепей казаць. Все ж таки на бергано яна не падобная. Вось на палена падобная. Так, калі я добра памятаю, мы павінны выйсці на загадкавае возера. По сюжэту. Я, магчыма, нешта блытаю, але... Пакуль што такое ўражанне ў мяне. І вось там ужо мы павінны будзем сабе колькі вугля. Да мы можам сабе імперыю сваю заснаваць. Нават цягнік запусціць паравы. Калі спатрэбіцца. О! Ну, факел такой, але палена придасться. Пячора, калі я прабаляюся, ўсё ж таки тут без разгалінавання ўсялякіх, яна прамая. Вельмі простая, карацей. О, і аднаго факелу нам хапіла. Астатнія нам не патрэбныя былі. Ну нічога, будзе цяплей ісці, правда? Галоўнае, каб не было гэтага ветру надта моцнага. Ой, сука, блядь. Хутчэй давай. Бум. Курва. Мне было страшно, калі што. Вось яно што, мы выйшлі. Халера яго ведае, я не памятаю, што гэта за лакацыя. Але гэта канцоўка першай часткі. Наперадзе нас чакаюць яшчэ другая частка, трэця і чацвёртая. А напрыканцы году з'явіцца пятая. Ну, як заўсёды, падтрымліваць вольных беларусаў, падтрымліваць Украіну на сённяшні момант, на бягучы момант, па The Long Dark. Гэта ўсё. Спадзяюся, вам сюжэт падабаецца. Мне ён падабаецца, калі што. Вось. І ўжо хуценька мы сустрэнемся ў наступным эпізодзе, у якім працягнем гэтую захапляльную гісторыю. Пакуль